Пакатаць дзіця на старажытнай каруселі, паслухаць сярэднявечную музыку, патанчыць ці пакарміць сапраўдную казу. Уявіць, як выглядала жыццё на нашых землях каля 1000 гадоў таму, цягам выходных можна было ў Полацку. Тут прайшоў міжнародны фэст сярэднявечнай культуры на шляху з вараг у грэкі з удзелам рэканструктараў і майстроў з Літвы, Латвіі, Расіі ды Беларусі. Мы прадстаўляем на фэсце гэта праект ранняга сярэднявечча, жыхары Днепрадвінскага рэгіёна эпохі вікінгаў, это ад канца 8 до сярэдзіны 11 стагоддзя. Балты, славяне, крывічы, варагі, которые тут былі таксама. Турнір на дзідах і двубоі, змаганні за дракары на прыстані, як звычайна на фэстах сярэднявечнай культуры, апроч вайсковай праграмы, на імпрэзе шырока прэзентаваны побыт тагачасных жыхароў. Не засталося нейкіх зборнікаў рэцэптур у адрозненне ад таго ж 15 стагоддзя. Нашы спробы асноўваюцца перш за ўсё на тых прадуктах, якія былі знойдзены. Тыя ж яйкі, я раблю простую яешню, збітыя яйкі і пажараныя на вогнішчы. Я привезла этот самый старейший способ прятия. У нас в Литве даже до начала 20 века пряли с веретеном. И сказали, что и говорили, что самые тонкие нитки получаются только с веретеном, а не с галавардом. Значную частку фэсту арганізатары прысвяцілі дзецям, гульням, цацкам і забавам сярэднявечча. Драўляныя дзіцячыя цацкі былі ўжо ў старажытным Егіпце, сцвярджаюць рэканструктары. А вот тут знойдзены былі под Новгородом эти ветрачки, яны ж тоже уже люди марили, пэўна, о нейкіх палётах, бо я не памятаю хто, но нехта назваў, што гэта вікінгаўскія дроны першыя. І нават звыклыя нам да нашым дзецям каруселі ў дзіцячую забаву ператварыліся з цягам часу, адзначае Віктор Дудкевіч. З 12 год уже готовілі хлопцаў як ваярам. І вот там убачыце уже гэты будуць каруселі, там уже яна не только як для забавы, а это як трэнажор для воіна. Фэст на шляху з вараг у грэкі – адна з ініцыятываў, што фінансуецца Еўрапейскім звязам праз праграму трансмежнай супрацы Латвія, Літва, Беларусь. Ірына Дарафійчук, Белсат.